Гожія дянькі стаять, шукаць прыгоды спяшайся. Машыны ўсюды ляцяць, хутчэй хадзем гуляць. Куды бяжым цяпер, не ведаю яшчэ. Калі ты побач мяне, я ў бяспецы з табой. Будзем бегаць, будзем ехаць, ах, як захапляльна гэта. Спатыкнёмся, паслізнёмся, тут і з'явіцца наш герой. Ледзь пагрозу побачыць, ён ратуе, тлумачыць. Сябар наш, гэта Полі Рабакар. Полі, ён заўжды побач з намі, абаронца, настаўнік. Сябар ён, найлепшы наш, дзяцей навучыць правілам бяспекі. Полі. Рабакар Полі. Дорожная бяспека. Бяспека на тратуары. Ненавіджу хатнія заданні. Так, і я такі голодний. Дах, а давай трохи погуляем. Нельга, калі спознімся, Дженні будзе лютаваць. Так, тут ти маєш рацію. Ого! Піца! Першая сотня пакупнікоў атрымае бясплатную піцу. Што? Бясплатную піцу? Ага. Дык хадзем і возьмем. Так. Постой, Дженні ўсё яшчэ чакае на нас. Калі мы прынясём піцы, не думай, што яна будзе супраць. Згодны? Ты так думаеш? Вядома! Перапрашаю, прабачце. Ого, сёння не да адпачынку. Наперад! Піца ўжо ў дарозе. Кевін, мы ўжо прыйшлі ці як? Ага, ужо амаль на месцы. Я праверу. Яно мусіць быць недзе тут. Адшукалі! Час паесці! Вой, мы прыйшлі не туды! Гэты знак нас падмануў. Ого, сёння вялікія заторы. Ну, ў такім разе, нам сюды. Вось мы на 7-й вуліцы. Прабачце. Ну, я ўпэўнены, што мы амаль прыйшлі. Чакай! Я адчуваю, Кевін, адчуваю! Наперад, Дах! Твой нос не памыляецца. Нос кажа, што я ўжо блізка. Што? Знайшоў! Выдатна, дзе піца? Мне хот-дог! Чаго? Ура, круто! Рухайся, Дах! Так мы ўсе бясплатную піцу прапусцім. Вярніся, хот-дог! Думаю, мы амаль на месцы. Яны праўда раздаюць бясплатную піцу? Так мне сказалі. Га? Супер! Сюды, давай, пабеглі! Фух, засталося завесці апошнюю піцу. Гэта мусіць быць недзе тут. Туды! Га? Чаму скутер на тратуары? Бяжы хутчэй, зараз будзем на месцы! Ты абяцаеш? Бяжы! Там скутер! Осторожно! Хлопцы, вы ў парадку?
Чаму навокал усяго папары? Ты што, не ведаеш? Матарызаваным транспартным сродкам не месца на тратуары і пераходах. Не ведаю, што сказаць. Я нават не заўважыла, што еду па тратуары. Ну, думаю, мы маглі б яе абегчы. Так, маглі б. Не маглі б. Калі сустрэнеце транспартны сродак на тратуары, не спрабуйце яго абысці. Лепей спыніцеся. Альбо прыцісніцеся да найбліжэйшай сцяны. І праз тое, што скутары могуць ехаць хутка нават па вузкай дарозе, трэба быць вельмі пільнымі, выходзячы з завулкаў, з аўтобусаў, альбо нават ідучы па тратуары. Бачыце? Вы маглі трапіць у аварыю, калі пачалі неабдумана бегаць. Нам ясна, Полі! Не! Мы спазніліся на піцу! Чаму вы двое так доўга? Даруй нам, Дженні. Так, даруй! Не марудзьце, бо піца зараз астыне. Што? Ого! Піца! О, як смачна! Гэй, годзе, адзін кавалак за раз! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Сяргею Адзянцу, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Лявону Спірыдонову, Маланцы і Мацею Ваяйковым, Аляксандру Стэльмачонку і ўсім фундатарам за падтрымку.